З магчымасцямі закрытага акцыянернага таварыства «Амкадор Пінск» расійскія дылеры і дыстрыб'ютары знаёміліся прама на вытворчых пляцоўках. На прадпрыемстве завершана рэалізацыя маштабнага інвестыцыйнага праекта, праведзена тэхнічнае пераўзбраенне, закуплена новае абсталяванне. Сёння буйны вытворца спецыяльнай тэхнікі упэўнена нарошчвае аб'ёмы. В прошлом году мы на 40% увеличили объемы производства. В этом году мы для себя поставили задачу еще на 50% увеличить объемы производства. Тут главное то, что мы увеличим эти объемы не за счет серий стандартных машин, которые мы всю жизнь выпускаем, а за счет расширения номенклатуры, постановки на производство новых машин, освоения новых рынков. Будаўнічая і камунальная, снегаўборачная, сельгазгаспадарчая і лесанарыхтоўчая тэхніка, машыны для торфаздабываючай галіны і іншае спецыялізаванае абсталяванне высокага тэхнічнага ўзроўню. Сёння «Амкадор Пінск» працуе са 100% загрузкай. За год з яго канвеераў сышло прадукцыі на 30 мільёнаў рублёў. Машыны, зробленыя ў Пінску, працуюць у Расіі, Украіне, Казахстане, Балгарыі, Польшчы і іншых краінах. Нядаўна спіс новых рынкаў папоўнілі Узбекистан и Куба. У нас серьезный потенциал во всех практически сегментах рынка. Мы работаем и в коммунальном секторе, и в лесохозяйственном, в строительном, дорожно-строительном. Любое строительное направление, сельскохозяйственное направление. То есть любое из этих направлений мы готовы закрывать, причем готовы компоновать всем набором техники, формируя технологические кластеры и решая глобальные задачи по поставке технику в регионы. Сёння на прадпрыемствах холдынгу «Амкадор» вядуцца распрацоўкі 9 новых машын. Вялікія надзеі на пінскі завод.